Мары пра свет без долараў ЗША і асуджэнне украінскіх атак на расійскія аб'екты. Чым адзначыўся сёлетні саміт БРИКС? Несацыяльная дзяржава. Як чыноўнікі ваююць з дзецьмі-сіротамі? Дзе Завадскі 25 гадоў пытанне без адказу. Панядзелак 7 ліпеня, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. У бразільскім Рыа-дэ-Жанейра сёння завершыў сваю працу 17-ы саміт БРИКС. Удзел у ім узялі лідары ажно 20 дзяржаваў. Сярод іншага, палітыкі ўхвалілі дэкларацыю з асуджэннем Украіны, а таксама чарговы раз прадказалі гібель старога ўсесветнага ладу і памарылі пра свет без долара ЗША. Сціплым прадстаўніцтвам і прыземленымі мэтамі засвяціўся на саміце і рэжым Лукашэнкі. Ну а ўсе падрабязнасці ў матэрыяле Антона Бяздольнага. Лідары краінаў-удзельніц БРИКС у дэкларацыі па выніках першага дня саміту, што праходзіць цяпер у Рыа-дэ-Жанейра, асудзілі ўкраінскія атакі на масты ў Расіі ў мінулым месяцы. Адметна, што наўпрост Украіну ў камюніке не згадваюць. Мы самым рашучым чынам асуджаем напады на масты і чыгуначную інфраструктуру, якія наўмысна былі скіраваныя супраць мірных жыхароў у Бранскай, Курскай і Варонежскай вобласцях Расійскай Федэрацыі 31 траўня, 1 і 5 чэрвеня 2025 года, што прывяло да шматлікіх ахвяраў сярод мірнага насельніцтва, у тым ліку дзяцей. Акрамя Украіны ў дэкларацыі ўзгадалі атаку на Іран, вайсковую аперацыю ў сектары Газа і заклікалі Ізраіль вывесці войскі з Сірыі. Аднак асноўную тэму сустрэчы ў Рыа-дэ-Жанейра была эканоміка. Прэзідэнт Бразіліі Лула да Сілва заявіў пра намер дамагчыся рэформаў у сусветных фінансавых і гандлёвых інстытуцыях. Каб адлюстраваць нашу эканамічную вагу, галасавыя паўнамоцтвы краінаў БРИКС у МВФ павінны складаць як мінімум 25%, а не 18%, якія мы маем цяпер. Паводле лідара Бразіліі, цяпер краіны БРИКС працуюць над стварэннем уласнай трансмежнай плацежнай сістэмы. Для гэтага хочуць пракласці падводныя інтэрнэт-кабелі, што, праўда, пакуль абодва праекты існуюць толькі на ўзроўні ідэі. Я бы не стал говорить, что БРИКС прям самостоятельный актор. Я бы не стал повторять и верить российской пропаганде о том, что БРИКС превратится в какой-то отдельный реальный международный блок и что будет какая-то отдельная там торговая система БРИКС, на которую возлагают большие надежды расійская дыпламатія, расійская прапаганда. Пры гэтым Уладзімір Пуцін, які на мінулым саміце распавядаў пра поспехі БРИКС. Паводле кіраўніка Расіі, у эканамічных паказніках аб'яднання ўжо пераўзыходзіць краіны Вялікай сямёркі, а яго сумарны валовый внутренний продукт складае 40% сусветнага ВУП. Мы все видим, что в мире происходят кардинальные изменения. Уходит в прошлое однополярная система международных отношений, обслуживавшая интересы так называемого «золотого миллиарда». Пры гэтым Пуцін, як і лідар Кітаю, Сі Цзіньпін, у Рыа не прыехаў. Абодва ўзялі ўдзел праз відэасувязь. У Бразіліі адсутнічаў і Александр Лукашенко. Прадстаўніцтва Беларусі на саміце панізілі да ўзроўню міністра замежных спраў Максіма Рыжанкова. Адсутнасць Пуціна, адсутнасць Сі Цзіньпіна, практычна дарослых няма там. Што ён будзе адзін рабіць, хаця б вось як трапіць там на якім-небудзь саміце па глобальным клімаце на сямейнае фота і такім чынам намалявацца, адна справа. Но Беларусь не чалец БРИКС, таму яго не возьмуць на сямейнае фота. Рыжанкоў падтрымаў антыглабалісцкі парадак дня саміту і падаў заяўку на ўступленне Беларусі ў новы банк развіцця БРИКС. Створаны ў 2013-м як альтэрнатыва Сусветнаму банку і МВФ, банк БРИКС фінансуе інфраструктурныя праекты ў краінах, што развіваюцца. Пра пашырэнне статусу нашай краіны ў аб'яднанні гаворка ўжо не вялася. Сёлета паўнавартасным 10-м чальцом БРИКС зрабілася Інданезія. Беларусь разам з Нігерыяй, Угандай, Балівіяй засталася краінай-партнёрам. Конечно, у Беларусі разумеюць, што гэта арганізацыя ніякіх плюсаў не несе, бо зноўку яна вельмі такая цьмяная. У яе адна задача – гэта давайте зробім свет шматпалярным. Кропка. Як мы далей будзем гэта рабіць, ніхто не ўяўляе сабе. Там у кожнага свая павестка. На саміт ужо адрэагаваў Дональд Трамп. Ён прыгразіў краінам, якія будуць супрацоўнічаць з БРИКС дадатковымі мытамі памерам 10%. Антон Бяздольны, Белсат.
15,5 тысяч чалавек. Менавіта столькі сіротаў сёння ў Беларусі. Дзяржава абяцае дапамогу дзецям, што засталіся без бацькоў. Тое-сёе з сацыяльнага падтрымання нават замацаванае заканадаўствам. Ну але калі ў краіне інагда не да законаў, то гэтае правіла аднолькава распаўсюджваецца і на сіротаў. Тэму працягне Наста Печанькова. Я хочу, чтобы вы этот ролик распространили абсолютно везде и посмотрели, как работает наше государство. На гэтым відэа 25-гадовы Дзяніс Бубноўскі з паставаў, хлапец-сірата. І ўжо больш за 9 гадоў чакае на сацыяльнае жытло, якое паводле закону можа атрымаць ад дзяржавы. У райвыканкаме разводзяць рукамі. На гэты момант Дзяніс 68 у чарзе. Мама, как давно? В связи с тем, что у нас социальное жилье не строится. Мясцовыя чыноўнікі прапаноўваюць маладзёну пераехаць з інтэрнату, у якім ён цяпер жыве, у арэнднае жытло. Вы сделаете ремонт, составит смету. За это время, вот насколько вы затратите по этой смете, если ремонт вы вообще сделаете, на эту сумму вы не будете оплачивать плату за арендное жилье. Чаму прапанова чыноўнікаў у гэтым выпадку парушэнне заканадаўства? Чому там не вывести з того фонду жилья, якое в аренду здаецца, чому його не вывести у соціальне користання і предоставить людям, які чекають гэтага житла. Тым больш, што чакаюць нават тыя людзі, які ў прынцыпе прадугледжана, што асоба і чакаць не павінны, бо дзеці-сіроты выходзяць у катэгорыю асоб, якім пазачаргова прадастаўляецца гэта жыллё. Праблема жытлом не адзіная, з якой сутыкаюцца дзеці-сіроты, распавядае Марыя Сысой, якая ў 12 гадоў страціла маці і на сабе адчула ўсе цяжкасці гэтага статусу. Апроч грашовай дапамогі ад дзяржавы я нічога не бачыла. Ні псіхалагічнай, ні сацыяльнай дапамогі, нічога. Наколькі я памятаю, у мяне быў дзесьці адзін кантакт з сацыяльным працаўніком. Мы адзін раз з ёй схадзілі ў краму, купілі мне нейкія рэчы. Гэта было, калі я была яшчэ ў школе. Працяглы час матэрыяльная дапамога дзяржавы дзецям-сіротам належала выключна да 23 гадоў. У дапамогу ўваходзілі грашовыя выплаты, а таксама абутак, адзенне і побытавыя рэчы. Гэта змянілася ў 2016 годзе, калі ўрад працягнуў права на атрыманне льготаў да сканчэння сіротамі адукацыі. Нязменным засталося адно – інфармацыйны вакуум, у якім нярэдка знаходзяцца дзеці, якія засталіся без бацькоў. Ёсць усялякія сацыяльныя працаўнікі, сацыяльныя педагогі ў школах, універсітэтах і так далей. У чым іх функцыя? Чаму яны не могуць проста падыходзіць да гэтых дзяцей, тлумачыць ім іх правы? Таму што мы проста іх не ведаем. А тыя, хто ведае пра свае правы і дамагаецца атрымаць належнае, як да прыкладу Дзяніс Бубноўскі з паставаў, нярэдка сутыкаюцца з публічнай дыскрэдытацыяй. Маладзёна абвінавацілі ў жаданні праславіцца на сітуацыі з кватэрай праз тык-ток і прымусілі прасіць прабачэння на дзяржаўным тэлебачанні. Я не разобрав, что так быстро все не делается, это что же нужно понимать. А я, знаете, с бухты-барахты взял камеру, пошел, начал снимать. Гэта не першы раз, калі прапаганда запісвае пакаяннае відэа з беларусамі, якія незадаволеныя той ці іншай сітуацыяй. Гэта кугомлі шматдзетная блогерка мусіла прасіць прабачэння за відэазварот да Лукашэнкі, у якім прасіла кватэру і няню, належную жанчыне паводле заканадаўства. Пагрозы ў бок заяўнікаў гучалі і проста з экрану тэлевізараў. Нагнуть государство скандалом уже точно ни у кого не получится. Это всем желающим на заметку. Застаецца пытанне, ці дапамогуць гэтыя пагрозы, што, дарэчы, парушаюць права беларусаў на свабоду выказвання, замацаванае Канстытуцыяй, у развязанні сацыяльных праблемаў. Наста Печанькова, Белсат. Ну і наша традыцыйная тэма – кадравы голад. Дэфіцыт працоўных рук у Беларусі працягвае біць новыя антырэкорды. Гэта вынікае з дадзеных, апублікаваных Дзяржаўнай службай занятасці. У чым жа карані праблемы? І што робяць улады, каб развязаць гэтую праблему? Ведае Ірына Юр'ева. Рэкордны дэфіцыт кадраў у Беларусі. На рынку працы не стае амаль 216 тысячаў адмыслоўцаў. Такую колькасць вакансіяў сёння падаў сайт Дзяржаўнай службы занятасці. Для параўнання станам на 25 чэрвеня наймальнікі шукалі амаль 212 700 працаўнікоў, а на 31 траўня звыш 209 тысячаў. Масавая эміграцыя, якая працягваецца з 2020 года, старэнне насельніцтва, якое стварае дадатковую нагрузку на пенсійную сістэму, і палітычны крызіс,
які працягваюцца з 2020 года, все гэтыя фактары кажуць нам аб тым, што беспрацоўе ў Беларусі будзе працягваць расці. Публічна ўлады праблему на працоўным рынку прызнаюць. У нас дефицит трудовых ресурсов. Слава богу, еще не катастрофический. Каб развязаць сітуацыю з нястачаю кадраў, Міністэрства ўнутраных справаў штомесяц патрабуе ад дзяржаўных структураў звесткі пра незанятых у эканоміцы грамадзянаў. Сілавікі і чыноўнікі праводзяць для тых, каго лічаць дармаедамі, прафілактычныя акцыі. Робяць стаўку ўлады і на працоўных мігрантаў. Сёлета ў красавіку Лукашенко абвесціў пра гатовасць прыняць адмыслоўцаў з Пакістану. Пусть это будет 100 тысяч, может быть 120, 150 тысяч. Цяпер у Беларусі, паводле афіцыйных звестак, працуюць больш за 60 тысяч замежнікаў. Амаль палова з іх грамадзяне Туркменістану. Таксама часта ў нашу краіну на працу едуць мігранты з Расіі, Узбекістану і Кітаю. Замежнікі могуць часткова аблегчыць сітуацыю з кадравым дэфіцытам у нашай краіне, мяркуе Дзяніс Садоўскі. Перш за ўсё, гэта тычыцца нізкакваліфікаванай працы, будаўніцтва, сельская гаспадарка і таму падобнае. Але, канешне же, канцэптуальна гэта пытанне ніяк не вырашыцца, таму што галоўнае зараз у чым недастача ў працоўных кадрах у Беларусі, это якраз такі з высокакваліфікаванымі кадрамі. Расце ў Беларусі колькасць не толькі вакансіяў, але і кампаніяў-банкрутаў. Летась іх пабольшала на 39% адносна 2023-го, вынікае са справаздачы кампаніі Dun & Bradstreet. А наша краіна па выніку заняла 3-е месца сярод 47 даследаваных дзяржаваў свету. Якое значэнне гэтая тэндэнцыя мае для эканомікі Беларусі, патлумачыў эканаміст Ярослаў Романчук у эфіры шоу «Обычное утро». Статистика, она вроде громкая, да, но она была бы громкой в рамках опять рыночной экономики, в рамках лукашенковской тоталитарной экономики. Гораздо важнее цифра, да, это сколько людей уехало, это потеря человеческого капитала, потеря предпринимательского капитала и даже те, словно, налоги, которые заплатили белорусские компании за рубежом. Напрыклад, толькі ў Польшчы зарэгістравана больш за 7,5 тысяч кампаніяў і каля 12 тысяч індывідуальных прадпрымальнікаў з беларускімі каранямі. Ірына Юрова, Белсат. Холдинг «Горизонт» плануе сёлета пачаць вытворчасць першай лінейкі беларускіх планшетаў. Пра гэта паведаміў намеснік кіраўніка дэпартаменту прасоўвання і продажу Менскага вытворчага аб'яднання вылічальнай тэхнікі Александр Янкоўскі. Паводле Янкоўскага, кампанія распрацоўвае 10-цалевыя Android-планшеты, якія будуць прапаноўвацца ў 3 колеравых варыянтах – залатым, срэбраным і графітавым. У лінейку таксама ўвойдуць мадэлі з падвышанай устойлівасцю да вонкавых механічных уздзеянняў. Гэта не першая спроба «Горизонту» зайсці на рынок мабільных прыладаў. У 2022 годзе кампанія прэзентавала ноутбук H-Book Mark 4, які пазіцыянаваўся як айчынная распрацоўка. Прэзентацыю новай тэхнікі тады асабіста правёў Лукашенко. У Менску распачалі крымінальную справу ў дачыненні да 48-гадовага мужчыны, які напаў на жанчынаў у адной з гарадскіх крамаў. Пра гэта паведамляе следчы камітэт. Паводле версіі следства, інцыдэнт адбыўся яшчэ 8 чэрвеня. Мужчына ў стане алкагольнага ап'янення беспрычынна штурхануў жанчыну. На ейную абарону кінулася сяброўка, перакрыўшы агрэсару выхад. Раз'юшаны нападнік схапіў металічную сметніцу і ударыў ёю жанчыну па галаве. Следчы камітэт высвятляе абставіны здарэння. Ну а сёння споўнілася 25 гадоў з моманту знікнення пры нявысветленых абставінах нашага калегі, журналіста Змітра Завадскага. Ён не быў ані палітыкам, ані бізнесоўцам, але знік гэтаксама, як Юрый Захаранка, Віктор Ганчар, Анатоль Красоўскі. І ўжо чвэрць стагоддзя ўлады не могуць альбо не хочуць высветліць, што ж за ўсімі гэтымі знікненнямі гучнымі стаіць і хто за імі уласна ёсць. Тэму працягне Ірына Драфічук. Змітру Завадскаму сёлета ў жніўні магло б споўніцца 53, але 25 гадоў таму, 7 ліпеня 2000 года, журналіст знік. Ён паехаў сустракаць Паўла Шарабета, свайго сябру і калегу ў мінскі аэрапорт.
Але калі Павел выйшаў з аэрапорту, ён знайшоў машыну Зміцера-Завадскага на стаянцы, на паркоўцы, але самого яго не было. Зміцер-Завадскі быў наймаладзейшым у шэрагу палітычных знікненняў канца 90-х. У 1994-97 годах ён працаваў на беларускім дзяржаўным тэлебачанні, уваходзіў у аператарскі пул Лукашэнкі. Шеремета Павла Григорьевича и Завадского Дмитрия Александровича признать виновными в умышленном, незаконном пересечении государственной границы Республики Беларусь. Пасля рэпартажу пра кепскую ахову беларуска-літоўскай мяжы і суда разам з Паўлам Шараметам Завадскі здымаў у Чачэнии фильм «Чачэнскі дзённік». Мы его найдем, но виновным свернем голову. Свернем голову. Собственноручно отверну голову, как только найдем деньги. Суд у справе знікнення Змітра Завадскага адбыўся ў 2002 годзе. Паводле афіцыйнай версіі, матывам выкрадання была нібыта помста за тое, што Завадскі публічна абвінаваціў афіцэра спецпадраздзялення «Алмаз» Валерыя Ігнатовіча ва ўдзеле ў вайне на баку чачэнскіх байцоў. Аднак ніхто з так званай банды Ігнатовіча віны не прызнаў. Асобы ж датычныя да следства яшчэ ў 2001 вінаватымі ў выкраданні называлі створаныя Лукашэнкам эскадроны смерці. Тыя людзі, якія знаходзіліся ва ўладзе, не прыкладалі тых намаганняў, якія патрэбныя для таго, каб дасягнуць выніку і даведацца праўды. Таму і застаецца думка аб тым, што гэта банда Ігнатовіча, гэта тыя людзі, якіх проста прыцягнулі ў якасці вінаватых па гэтай справе. У 2023 Змітра Завадскага прызналі памерлым. Расследаванне ў справе аб знікненні некалькі разоў безвынікова аднаўлялася. Гэта не апошні выпадак гвалтоўнай смерці незалежных журналістаў. У 2004 жорстка забілі журналістку Вераніку Чаркасаву. У 2010 павешаным знайшлі Олега Бябеніна. У 2016 у Кіеве ад выбуху аўтамабіля загінуў Павел Шарамет. Расследаванні, як і ў выпадку з Завадскім, вынікаў не далі. І бачым, што цяпер нас, скажыце, а чаму нас затрымліваюць? Можна даведацца? Пасля 2020-го праца незалежных журналістаў у Беларусі зрабілася значна больш небяспечнай, а пазней і ўвогуле немагчымаю. Краіна стала займае апошняе месца ў Еўропе і адно з апошніх у свеце паводле рэйтынгаў свабоды слова. Некалькі тыдняў таму выйшаў на волю Ігор Карней, і все вельмі радаваліся, што журналіст апынуўся на волі, але праўда такая, што выйшаў адзін з 39 публічна вядомых прадстаўнікоў медыа за кратамі. Цяпер па-ранейшаму у Беларусі ўлада трымае ў сваім палоне 38 нашых калег, якія планамерна асуджаныя, пасаджаныя за супрацоўніцтва з медыа. Няма зрухаў і ў справе Змітра Завадскага. Маці журналіста памерла 2 гады таму, так і не даведаўшыся, што сталася з сынам. А 4 былыя сілавікі высокага рангу — Віктар Шейман, Уладзімір Навумаў, Юрый Сівакоў, Дмітрий Паўліченка — да сёння застаюцца ў чорных спісах Еўразвязу за арганізацыю так званых эскадронаў смерці і меркаваную датычнасць да палітычных выкраданняў. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Аўстраліі падышла да фіналу гучная крымінальная справа аб наўмысным атручванні. Суд прысяжных прызнаў 50-гадовую Эрин Петерсон вінаватай у забойстве 3 сваякоў ейнага былога мужа. Трагедыя здарылася яшчэ па-за летась, калі Эрин запрасіла сваіх былых сямейнікаў на вячэру, дзе падала страву з паганкамі. Жанчыне пагражае пакаранне да пажыццёвага зняволення. Чым яшчэ жыве свет па-за межамі Беларусі, ведае Марыя Сысой. Вон след от шахеда кусок, и тут прям под домом он влетел. Уначы і зранку пад расійскімі абстрэламі апынуліся Харкаў, Запарожжа, Адэса, Херсон і Кіеў. У Харкаве пасля 2 ранішніх удараў беспілотнікамі вядома пра адну загінулую жанчыну і 69 пацярпелых. У Запарожжы параненыя 17 чалавек, загарэўся будынак універсітэту. Аб'ектамі атак у Харкаве і Запарожжы сталіся ТЦК – тэрытарыяльныя цэнтры камплектавання, аналагі ваенкаматаў, паведамляюць збройныя сілы Украіны. У выніку начной атакі на Адэсу 1 чалавек загінуў, пашкоджаная цывільная інфраструктура. Больш за 80 чалавек загінулі пасля моцнага паводку ў амерыканскім штаце Тэхас. Сярод ахвяраў амаль 30 дзяцей. Больш за 40 асобаў зніклі без вестак. У эпіцэнтры стыхіі апынуўся хрысціянскі лагер для дзяўчатак, размешчаны на беразе ракі Гуадалупе. Катастрафічны паводак пачаўся ў пятніцу раніцай, калі ўзровень ракі падняўся на 8 метраў усяго за 45 хвілінаў. У зоне бедства трывае аперацыя для пошуку зніклых і загінулых.
Польшча ўвяла памежны кантроль на 52 пунктах на мяжы з Нямецчынай і яшчэ на 13 з Літвою. Выбарачныя правяранні будуць адбывацца як мінімум цягам месяца. На літоўска-польскай мяжы ўжо затрымалі 4 грамадзянаў Афганістану, якія кіраваліся ў Нямецчыну. Та дэцызія została podjęta po to, żeby... Гэтая пастанова была прынятая для барацьбы з нелегальнай міграцыяй. Яна не ў найменшай ступені не накіраваная супраць грамадзянаў Польшчы, грамадзянаў іншых краінаў Еўрапейскага звязу, якія падарожнічаюць, перасякаюць нашыя межы. Памежная ахова і іншыя службы пастараюцца зрабіць гэты кантроль як мага менш адчувальным. Прэм'ер-міністр Літвы Гінтаўтас Палуцкас заявіў пра адмоўнае стаўленне да рашэння Польшчы, бо яно створыць нязручнасці для тых, хто вандруе па Еўропе. Але ўводзіць падобныя захады ў адказ літоўскі бок не збіраецца. Нагадаем, памежны кантроль з боку Польшчы ёсць рэакцыяй на дзеянні Нямецчыны, якая ўвяла кантроль на мяжы з Польшчай яшчэ ў кастрычніку 2023 года. Тысяча 353 музыкі зайгралі на ратушнай плошчы Реклінгаузену, што ў Нямецчыне. Гэтым яны ўсталявалі новы рэкорд Гіннеса як найбуйнейшы струнны аркестр. Папярэдні рэкорд зарэгістравалі ў 2018, калі ў Гонконгу сабраліся трошкі больш за 1000 музыкаў. Гэтым разам аркестр выканаў оду радасці Бетховена, афіцыйны гімн еўразвязу. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну а інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, які мы правядзем разам з Алесем Залеўскім. Алесь, вітаю. Вітаем, шановнае гаспадарства. Сёння абмяркуем, як стасуецца з законамі і статутам публічная дэманстрацыя беларускімі сілавікамі імперскай сімволікі Расіі і ПВК «Вагнер». А таксама заклік Ціханоўскай да Трампа не ўзнагароджваць Лукашэнку, у тым ліку за вызваленне ейнага мужа, а караць. Гэтая тэма неўзабаве, пакуль коратка агляд публікацый нашай старонкі belсat.eu. Гарачая лінія вясны – адзін з нешматлікіх інструментаў падтрымання беларусаў, якія сутыкаюцца з рэпрэсіямі. Яе стварылі перад выбарамі 2020-го, і за 5 гадоў яна прыняла больш за 18 000 зваротаў. Сёння праваабаронцы кажуць, што рэпрэсіі ў краіне не спыніліся. Працягваюцца катаванні, пераслед за каментары і нават проста за перадачу інфармацыі. На гарачай лініі вясны распавялі, што сёлета спіс асобаў, якіх улады лічаць датычнымі да экстрэмісцкай дзейнасці, павялічыўся на 658 чалавек. Паводле праваабаронцаў, гэта на 20% больш, чым летась. І ўсім гэтым людзям патрэбная дапамога. Беларусам, якія застаюцца ў краіне, гарачая лінія аказвае кансультацыйную дапамогу у тым, каб знайсці адваката, раіць, як бяспечна атрымаць дапамогу на аплату яго паслугаў, дае парады сем'ям палітвязняў. Больш пра тое, як вясна дапамагае тым, хто за кратамі, хто зазнаў ціск, хто вымушаны хавацца, чытайце ў эксклюзіўным матэрыяле на сайце нашага тэлеканалу. Александр Лукашенко чарговы раз бядуе з нагоды развалу СССР. Ён таксама заявіў, што акрамя Беларусі нікому на постсавецкай прасторы інтэграцыя з Расіяй не даспадобы. Гісторык Александр Фридман назваў роспач Лукашэнкі ад развалу Савецкага Саюзу і дзіўнай, і лагічнай адначасова. Гэта ўсё дзіўнавата гучыць у 2025 годзе, калі ўжо амаль 35 гадоў няма Савецкага Саюзу. З аднаго боку Лукашенка падкрэслівае незалежнасць, а з другога боку звяртаецца да савецкага мінулага, дзе, вядома, ніякай незалежнасці Беларусі нават не было прадугледжана. Лукашенка савецкі чалавек, у яго савецкая сацыялізацыя, таму для яго гэта ў прынцыпе нават лагічна звяртацца да савецкага мінулага. Цалкам каментар Александра Фридмана шукайце на belsat.eu. Ці маглі вы ўявіць, што адна з найстаражытнейшых цывілізацыяў на зямлі ўзнікла не ў Егіпце і не ў Месапатаміі, а ў Перу. Археолагі абвясцілі пра адкрыццё гораду Паніка. Ці, спадзяюся, я правільна паставіў націск, дык вось гэты горад можа налічваць 3500 гадоў. Там знойдзеныя храмы, жыллёвыя комплексы, старажытныя ўпрыгожанні і скульптуры.
Як мяркуюць навукоўцы, Пенніка быў важным гандлёвым цэнтрам, які звязваў андыйскія народы з супольнасцямі ўздоўж Ціхага акіяну і нават Амазонкі. Новы горад знайшлі недалёка ад знакамітага Караля, найстаражытнейшай вядомай цывілізацыі Амерыкі. Ці раскрые Пенніка, што сталася з гэтай цывілізацыяй пасля упадку за зменаў клімату? Чытайце на сайце Белсату. Скокнуць з 25-го паверху, праплыць па таямнічай рацэ, прайсціся ў ботах-забродах па беларускіх балотах ці праляцець над лесам на паветраным шары. Усім гэтым можна заняцца, не выязджаючы з Беларусі. Міністэрства спорту і турызму абвясціла ліпень месяцам актыўнага адпачынку. І, паверце, актыўнасць у нашай краіне бывае вельмі рознай. Напрыклад, можна займацца дайвінгам. Галоўнае месца для нырання ў нашай краіне – возера доўгае каля вёскі Зябкі ў Віцебскай вобласці. Самае глыбокае ў Беларусі, у якім ёсць неабследаваныя дагэтуль караставыя пячоры. Паглыбіцца тут можна нават на 51 метр. Пра іншыя захапляльныя маршруты на зямлі і ў паветры чытайце ў вялікім матэрыяле нашай каляжанкі Ганны Ганчар пра актыўны адпачынак на belsat.eu. Пакараць ці ўзнагародзіць Лукашэнку за вызваленне Ціханаўскага, а таксама як жыве сабака аднаго з начальнікаў гомельскіх калоній і турмаў. Абмяркуем гэтыя тэмы з топавымі экспертамі ў рэгіёне. Запрашаю. Сябры, дзякуй вялікі за тое, што вы застаецеся з намі, не гледзячы на наш экстрэмісцкі статус. Дзякуй вялікі нашым гледачам з Беларусі. Таксама, спадарства, памятайце пра бяспеку. Ўсё-такі важна быць разам, але варта і клапаціцца пра сваю бяспеку і сваіх блізкіх. Інструкцыю мы распрацавалі адмысловую, ёсць у нас пад стрымам. Абавязкова, хто не бачыў, зірнеце, як нас глядзець бяспечна і разам датрываць да такіх часоў, калі праўду і гаварыць, і паказваць, і глядзець можна будзе бяспечна. І журналістыка вернецца ў Беларусі. Я гэта і меў на ўвазе. Я так скараціў все-таки. Добра, сябры, яшчэ такая да вас прапанова, наша традыцыйная, гэта апытанне, прапановаем узяць удзел, гэта абсалютна бяспечна. Нават мы не ведаем, хто там нам як галасуе, таму вось мы мяркуем, што так галасуюць усе нашыя гледачы, і пытанне надзённае, насамрэч, пытанне, аб якое зламалі і зубы, і кулакі, многія прадстаўнікі самых розных палітычных плыняў, як вызваліць палітвязню. І ёсць, вось самае, што не ёсць традыцыйныя адказы, узмацняць ціск на рэжым, не злаваць дзеда, дамаўляцца з ім, адначасова і ціск, і перамовы. Ёсць яшчэ варыянт нічога спіралічнага. Гэта не фантастыка, гэта варыянт, за які прагаласавалі на гэты момант ужо 7% нашых гледачоў. Усім за ўсіх галасы дзякуй, яшчэ будзем да пытанкі вяртацца. Чаму мы, уласна, сёння гэтую пытанку і запусцілі? Таму што зноў гэтая тэма актуальная, і нават у коле дэмакратычных сілаў дагэтуль няма адзінага бачання таго, якім чынам вязня вызваляць. Вось Святлана Ціханаўская, прабачце, заклікала, і Сергея Ціханаўскага, да, заклікала Дональда Трампа пакараць Лукашэнку, а не ўзнагароджваць, у тым ліку за вызваленне ейнага мужа. Пра гэта лідарка дэмакратычных сілаў заявіла ў інтэрв'ю аўтарытэтнаму выданню «Палітіко». Такі падыход Ціханаўскай выклікаў рэзкую рэакцыю многіх з беларускай апазіцыі, асабліва ў тых, чые паплечнікі ці блізкія дагэтуль знаходзяцца за кратамі. Беларусь можа стаць гісторыяй поспеху замежнай палітыкі прэзідэнта Дональда Трампа, адзначыла Святлана Ціханаўская ў сваім звароце да амерыканскага лідара. Для гэтага ЗША і саюзнікі мусяць гарантаваць, што Беларусь не будзе перададзеная Расіі ў якасці суцяшальнага прызу на перамовах аб спыненні вайны ва ўкраіне. Разам з тым, стабільны мір у рэгіёне немагчымы, пакуль Лукашенка застаецца ва ўладзе. Некаторыя міжнародныя абаронцы правоў чалавека занепакоеныя, што пасля таго, як Лукашенка вызваліў Сергея Ціханаўскага, пасля візіту ў Менск спецыяльнага пасланніка ЗША Кіта Келага, адміністрацыя Трампа аслабіць ціск на Лукашэнку.
Такім чынам абраная прэзідэнтка Беларусі заклікае Дональда Трампа не паддавацца на спробы Лукашэнкі легітымізаваць ягоны рэжым. Альтэрнатыва выкарыстаць уладу і санкцыі з боку ЗША, каб вызваліць больш вязняў у Беларусі і настойваць на сістэмных палітычных зменах у нашай краіне. Ці гэта, ў прынцыпе, магчыма. Будзем у тым ліку пытацца мы у нашага цяперашняга спікера. Гэта Іван Краўцоў, сакратар каардынацыйнай рады, адзін з кіраўнікоў штаба Віктара Бабарыку ў 2020. Прывітанне, Іван. Вечар добры. Прывітанне. І ў 2025. Штаб Бабарыка яшчэ існуе. Я спадзяюся, можа, і хутка ён выйдзе на волю, як і Марыя Калеснікава. Падабаецца такі пачатак, давай аптымістычны. Ну, але раніца сёння пачалася не моцна, скажам так, па-сяброўску ў межах дэмакратычных сілаў. Пасля таго, як спачатку Святлана Ціхановская заявіла, што Лукашенка трэба пакараць, а не ўзнагародзіць. Мы пабачылі у Фейсбуку ваш допіс. Мужа выпусцілі, а астатнія няхай сядзяць. Чаму, паводле вас, такія заявы не набліжаюць вызвалення палітвязняў? Ну, потому что это заявление абсолютно лицемерно. С одной стороны, офис утверждает, что он просит США содействовать освобождению политзаключенных, и сам как бы вроде участвует в этих процессах, встречается иногда с заместителем помощника госсекретаря Кристофером Смитом, как и мы, и просит о помощи. А потом выходит с заявлениями, что визит Келлога был напрасный, и нельзя нормализовывать практику освобождения за визиты и контакты. Но для меня это удивительно. У людей вроде бы есть опыт. Близкого человека освободили. Есть понимание, что работает одновременно и давление, и переговоры. Это про то, что многие говорят у нас в демократическом движении. Павел Латушко про это говорит, что нужно комбинировать стратегию переговоров и давления. Ну, а вот люди не понимают, они выходят почему-то, продолжают делать странные заявления, которые даже не соответствуют тому, что говорит Сергей Тихановский, который видел эти ужасы там и только что вышел оттуда. Он четко сказал, что главная задача – это освободить людей, достать их оттуда, из тюрьмы, из заложников. И потом Светлана Тихановская, ну, видимо, больше ее советники, которые пишут ей вот эти комментарии, осознавая всю ответственность этих действий, осознавая всю тонкость дипломатических процессов, продолжают делать такие безответственные заявления. Ну, что я могу здесь сказать? 5 лет ничему не учимся, профессионализма не добавляется. Ну, давайте я побуду адвокатам офіса ў гэтым выпадку, бо у тым жа інтэрв'ю спадарня Святлана канкрэтна і кажа, чаму такі мае менавіта быць падыход больш радыкальны і жорсткі. Таму што некаторыя міжнародныя абаронцы правоў чалавека занепакоеныя, што пасля таго, як Лукашенка вызваліў Сергея Ціхановскага пасля візіту ў Менск Келлага, адміністрацыя Трампа аслабіць ціск на Лукашенку. Я так разумею, што цяпер вось такая... Это не вопрос правозащитников. Во-первых, есть коалиция правозащитных организаций. Я как-то не видел, чтобы коалиция правозащитных организаций высказывалась, что она обеспокоена. Я бы хотел попросить Светлану Тихановскую озвучить, что это за такие правозащитники, которые обеспокоены. У них есть официальная позиция, в ней такого нет. Во-вторых, тиск на Лукашенку – это вообще политический вопрос. Правозащитники никогда не комментируют санкции. Поэтому, это просто очередное какое-то вранье и манипуляция. Если Светлана Тихановская или Франок Вечорка нашли каких-то правозащитников, которые против освобождения людей, пусть покажут нам их. Спадар Іван, апошняе у меня пытанне. Камбініраваны падыход, про які вы казалі і кажа Латушка, за яго падчас цяперашняга нашага эфіру галасуе 46% нашай аўдыторыі, трошкі апярэджваючы больш такі жорсткі падыход узмацняць ціск на рэжым. Але вось ва гэтым узмацненні ціску спадарня Святлана прынамсі паслядоўная, і таму, магчыма, мяне зачапіла не гэта інтэрв'ю, а інтэрв'ю з мая, але ў гэтага ж самага падыходу, там, дзе спадарня Святлана сказала, нам патрэбны моцны пасярэднік паміж беларускім народам і рэжымам, мы хочам мірнай змены ўлады. Што мяне збянтэжыла? Мяне бянтэжыць тое, што калі ўсе фішкі ставяцца на падыход пасярэдніка ў дадзеным выпадку Трампа і нічога не ўкладаецца ў варыянт, што беларусы самі могуць дамовіцца паміж сабой, як палякі ў 80-х. На вашу думку, гэта ў прынцыпе ёсць у гэтым патэнцыял, каб беларусы самі дамовіліся? В этом есть потенциал, но не в 2025 году. В этом потенциал был в 2020, когда у представителей демократической общности было 500 000 человек на улице. Как сейчас можно белорусскому народу договариваться с самим же белорусским народом? Есть два понятных субъекта противостояния. Это Лукашенко
и он обладает властью в Беларуси, и есть Запад, у которого есть интересы в Беларуси, который может посодействовать тому, чтобы репрессии уменьшились и не снизились. Что такое договариваться народу, ну, в данном случае непонятно. Ну, может быть, когда-то, через 10 лет мы придем к ситуации, как вы говорите, в Польше, национального диалога, и будем договариваться. Но сейчас как бы совершенно другая ситуация. Нужно действовать как бы исходя из реальности, а не пребывать в фантазиях. Іван, у мене до вас питання як до секретаря Координаційної ради. Падкажыце, калі ласка, а як у Координаційнай радзе, дзе таксама ёсць прыхільнікі і ціску, і перамоваў з рэжымам Лукашэнкі, як вы там паміж сабой размаўляеце пра вось той, як вызваляць палітвязняў і ці ввогуле іх магчыма вызваліць? Слушайте, ну вот до недавнего времени единства по этой позиции не было. Да, и те, кто занимался переговорным направлением, у нас там Татьяна Хомич, тоже член Координационного совета, вместе с Ольгой Горбуновой, которая была членом кабинета, Валерием Ковалевским, они отлично эту тему в последнее время проработали. И во многом благодаря им и сформирован этот переговорный трек, и благодаря правозащитным организациям. И есть те организации, люди, которые занимаются вопросами, ну, как они говорят, давления, да, на режим. Я не знаю, там, насколько эффективно. Но сейчас, мне кажется, вот та позиция, которую Павел Латушко озвучил, что нужно комбинировать дипломатию и давление. Но она охватывает, мне кажется, все позиции. И тут, в принципе, сложно чего-то большего добавить. Ну, яшчэ гэту пазіцыю падзяляюць, збольша падзяляюць якраз і гледачы Белсату, якія вось удзельнічаюць у апытанцы, яны кажуць, што трэба камбінаваць таксама і ціск, і перамовы. У сувязі з гэтым у мяне да вас толькі адно пытанне насамрэч. А можна неяк камбінаваць вось і ціск на рэжым, і спрабаваць весці перамовы, і пры гэтым не сварыцца паміж сабой? Ёсць ввогуле вось тэарэтычна, практычна, ёсць такая вось ввогуле імавернасць? Хочу добавить, что и мы, как наша команда, всегда были за эту позицию комбинирования давления и переговоров с 2021 года. Можно посмотреть различные высказывания членов наших команд. Что касается сварки, вы знаете, это публичная политика. Она предполагает высказывание разных позиций. Да, это ненормальная ситуация, если все хлопают в ладоши и в едином порыве, скажем так, никого не критикуют. Отсутствие критики – это признак кризиса. Поэтому то, что сейчас критика появляется, это как раз признак того, что появляется динамика в ситуации. Наконец-то происходят какие-то конкретные изменения. И чем больше ситуация будет уже практически близка к какому-то политическому эффекту, к освобождению людей, не знаю, к изменению режима, тем больше будет разноголосия и публичной политики. И в этом, наверное, и ценность, что можно послушать разные мнения людей, а не доверять, скажем так, одному какому-то лицу, который иногда там, что-то рассказывает, свое какое-то представление о происходящем. Одно представление – это же не объективная вещь. Да? Представление может составить, когда ты слушаешь разные точки зрения. Наверное, в этом и ценности. Мы же и есть демократические силы. Этим мы отличаемся от режима Лукашенко. Іван, я з вами цалкам згодны, што розныя меркаванні ўсе каштоўныя, но пытанне ў мяне было трошки пра іншае. Все-таки, калі ўжо там чапляцца за слово, мне б не хацелася чапляцца, але у гэтым матэрыяле ў палітыка там не было такой цытаты, што хай іншыя пасядзяць. І калі выказваюцца розныя меркаванні, то і там крытыка адзін адно, то прынамсі гаварыць цытатамі, а не укладваць словы, которых не было, не гучали словы. Я только про это говорю. Я тут не очень понимаю, то ли у нас с вами какой-то семинар по публичной коммуникации, то ли вы намекаете мне, как мне вести свои социальные сети. Абсолютно не. Иван, не в этом. Это вывод, который я делаю из позиции человека. Что человек, Светлана Тихановская, Франок Вечорка, они знают о дипломатических усилиях Соединенных Штатов. Они на встречах говорят, что мы поддерживаем и за. В результате этих усилий выходит муж Светланы Тихановской, не просто кто-то, а близкий человек, за которого она боролась 5 лет. И через неделю человек выходит: нет, нельзя делать даже публичные встречи и менять на политзаключенных, потому что это опасная практика. Я делаю вывод, что у человека действительно нет эмпатии к другим, что человек считает, что не надо использовать эти инструменты, даже получив такой вроде бы важный для себя опыт, увидев, что это работает, что комбинация давления и переговоров работает. Это мой вывод, который я сделал, и я его написал. Это не цитата, это мой вывод.
Ну, спадар Іван, то вы казалі пра вот это шматлікія інстытуцыі, так, дзе адбываюцца фактычна гэтыя дыскусіі вакол аднаго некага адзінага стаўлення, так, да гэтай праблематыкі, то давайте можа вот да эфектыўнасці звернемся. Сёння якраз Светлана Ціхановская абмяркоўвае гэтае пытанне вызвалення палітвязняў з прэзідэнтамі, увага, Літвы і Нямецчыны абмяркоўвала, так, і яна абмяркоўвае іх па выніках нейкіх вот супольных пазіцыяў выпрацаваных. Бо Нет, што ўражанне складаецца, што ёсць краўцоў, што ёсць кожны па-свойму думае, але узгаднення пазіцыі няма. Так што, да, у нас розныя меркаванні, але офіс лічыць так, і он так робіць. Да, офис действительно никогда ни с кем не согласовывает. Это очень просто отбывается. Франок Вечорка думает, что сказать, пишет буллет-поинты, и потом они их говорят. Что касается встреч с президентами, ну, очень важна адвокация. Я напомню, что Татьяна Хомич встречалась с президентом Германии 2 раза, мне кажется, уже за эти 5 лет, и тоже поднимала проблему политзаключенных. Эти встречи, кстати, которые вчерашние проходили на приеме президента Литвы в честь Дня государственной Литвы, то есть это был торжественный прием, где вот удалось переговорить кратко. Что именно Светлана Тихановская говорит про политзаключенных, мне неизвестно. Возможно, она говорит то же самое, что говорит изданию «Политика», что смотрите внимательно, не дай бог, не допустите того, чтобы это стало нормой, чтобы кто-то приезжал и за это Лукашенко отпускал людей. Возможно, она это говорит. Мне об этом ничего не известно. Поэтому я переживаю, я публично поднимаю этот вопрос, что как можно такую позицию озвучивать, когда контекст вроде бы ясен, и все обладают общей информацией касаемо вот этих переговоров. Ну, паглядзім, вось, да, наколькі у нас быў спадар Валер Кавалеўскі ў пятніцу ў студыі, і ён заўважыў, што вось эта сітуацыя, калі у апазіцыі спачатку мы там за там перамовы, каб вызваліць палітвязняў, так, а пасля выходзіць Сергей Ціхановскі і з пляча рубіць, то это стрэсавыя сітуацыі ў перамовах, так званыя. Пабачым, ці з этой стрэсавай сітуацыі вытрымаюць бакі, у тым ліку, прынамсі, бок афіцыйнага Менска, каб вы свайго лідара так побачили так само, а не только Светлана своего мужа. Неузабаве на воле. Но я надеюсь, что мы придем к моменту, когда в Беларуси будет 0 политзаключенных. Вот. Мне кажется, эта цель озвучивалась много раз и Европейским Союзом, и Соединенными Штатами Америки. И это прежде всего задача. Правильно? Задача же не в том, чтобы просто выпустить людей, а в том, чтобы репрессии в стране остановились. Вот это будет понятным позитивным результатом. Там 1, 1, 2, 5, чтобы освободили, ну да, это для них очень важно, для их судьбы, потому что это ужасные условия. Но в целом же мы же работаем на то, чтобы страна вышла из политического кризиса. Вот это задача, о которой стоит думать. Дякую вялікі. Іван Краўцоў, ці, Валер, ты яшчэ хацеў? Я толькі хацеў рэмарачку дадаць, Іване, я ніяк не збіраўся вас ні вучыць, ніякіх семінараў праводзіць. Я са свайго боку, вы зразумееце мяне правільна, я вось як нашыя гледачы. Я лічу, што усялякія метады, ці то ціск, ці то перамовы, усё добра, каб людзі выходзілі. То чаму б не дамовіцца паміж сабой, не пачаць размаўляць? Вы за перамовы, вы за ціск, калі ласка, хоць як людзей вызваліць, не сварыцца. Вось это адзіная моя эмоцыя была. Это хороший вопрос. И у нас уже была такая ситуация в 2022 году, когда Франок Вечорка препятствовал формированию объединенного переходного кабинета. И вы помните, что была тоже публичная спор, когда Павел Латушко это озвучивал. И сейчас опять же такая же ситуация. Франок Вечорка саботирует переговоры с американцев, которые ведут к освобождению политзаключенных. Но он не хочет договариваться. Почему он не хочет договариваться? Почему он не хочет координировать позицию? Но это вопрос к Франоку Вечорка. Это вопрос не ко мне. Дякую вялікі. Ты ще, давай уже, у нас собака мы завершаем. Адзінае толькі вось вам дзякую вялікі за размову сённяшнюю, і толькі хочу выказаць спадзяванне, што і гэта, і іншае пытанне, калі у вас не атрымаецца дзесьці паміж сабой там дамовіцца, мы гатовыя на Белсаце прадставіць эфір і пагаворым усе разам. Вось уласна гэта мы робім. Дзякую вялікі. Глядзім вас. Дзякую. Іван Краўцоў, сакратар каардынацыйнай рады, быў з намі на відэа. І прадстаўнік штаба Бабарыкі, як сказаў, ён яшчэ жывы штаб, оказывается. Так само, едем далей. Ты видишь? Ну да. Падпалкоўнік Юліян Збароўскі, намеснік начальніка гомельскага дэпартамента выканання пакаранняў, пахваліўся ў сацыяльных сетках, як жыве ягоны сабака. Але што асабліва прыцягнула ўвагу беларусаў, гэта атрыбутыка сілавіка, ну і, уласна, сабачага дому.
Гітлер вельмі любіў сабак, і Лукашенко любіць свайго умку. Вось толькі са стаўленнем да людзей у абодвух, як паказала гісторыя, вялікія праблемы. У гэтым жа шэрагу апынуўся і падпалкоўнік Юліан Збароўскі, намеснік начальніка ўправлення дэпартаменту выканання пакаранняў у Гомельскай вобласці. А здесь у него зона комфорта. Вот такая вот. Здесь электричество привезено, все привезено. Пройдемте дальше в самую охренительную комнату. Да, у него есть своя кровать. И вот здесь вот все утеплено. А ў гомельскай калоніі, якую ахвотна курыруе Збароўскі, не ўцеплена. Вось што расказвае пра ўмовы утрымання там Паліна Шарэнда-Панасюк. У Гомлі быў такі дзікі холад, што без фізічных практыкаванняў было немагчыма хоць ледзь-ледзь сагрэцца. І вось мне зарадку запісалі як парушэнне рэжыму. Лежачы на падлозе рабіла фізічныя практыкаванні, чым парушыла правілы ўнутранага распарадку. Вынікае, што ўмовы для сабакі Збароўскага нашмат лепшыя за тыя, што ён стварыў для жанчын палітзняволеных у гомельскай калоніі. Праваабаронцы сабралі мноства сведчанняў. Юліан Збароўскі асабіста збіваў палітвязняў, выбіваў напісанне прашэнняў аб памілаванні, учыняў правакацыі, каб потым яшчэ больш пагоршыць умовы ўтрымання. Красамоўным сведчаннем перакананняў грамадзяніна Збароўскага ёсць і аздабленне будкі ягонага сабакі Жорыка. Замест лукашэнкаўскай сімволікі бачым там сцяг расійскай імперыі і ПВК Вагнера. Один короткі ролик, а колькі матэрыялу на абмеркаванне. Шановне гаспадарства, Владимир Жыгар з намі на відэасувязі, прадстаўнік ініцыятывы Белпол знаходзіцца. Спадар Владимир, вечар добры. Добрый вечер. Ну, у нас тут з калегамі з'явілася такая версія, што вось гэта такая алюзія, да, вось у гаспадара Збароўскага пра тое, што у нас сабакі жывуць, у нас пад сцягамі Вагнера жывуць сабакі, да? Але калі вось сур'ёзна, ці наколькі гэта па ўставу такую сімволіку вывешваць, мы пакуль не пра сабаку, так? Публічна яе дэманстраваць, наколькі гэта законна? Ну, вы понимаете, вопрос заключается в том, что сейчас демонстрация вот таких символов, типа там флаг Вагнера, либо имперский флаг России, это, ну, своего рода показание такой принадлежности к системе. Так делают не все, понятное дело, сотрудники так называемых правоохранительных органов. Так никогда и не было когда-то в милиции. Сейчас, конечно, этого стало больше. Это особенно, ну, скажем так, этим пользуются люди, которые без каких-либо, скажем так, положительных сторон. То есть это небольшие профессионалы, люди небольшого ума, но им нужно показать, что они с системой, им нужно показать, что они вот поддерживают все то, что происходит, и они это демонстрируют так, как они это могут. А если говорить там про устав, не по уставу, то, опять-таки, это не про нынешнюю Беларусь идет речь. Ну, вось вы кажаце, што іх не шмат, да? Я, калі у бытнасць бываў у кабінетах Губазіка, то там было шмат этой атрыбутыкі, так, і са Сталіным разам да таго, і з Крымам, і гэтак далей. А наколькі, вось, калі так не то што падлічыць, але гэтых людзей не шмат, але, можа, іх значны ўплыў на гэтую сістэму. Як вось гэты маштаб мы можам ацаніць? Ну, сложно оценивать, конечно же, масштаб, но, скажем так, мы должны все-таки разделять. ГУБОП — это, да, это такие абсолютно русскомирцы, это люди, которые полностью поддерживают эту систему, и, в общем-то, их существование прямо связано с этой системой. А если говорить про обычных сотрудников, то я более чем уверен, и насколько, опять-таки, Белпол знает, что такого нету повсеместно. Да, конечно же, есть люди, которые отдельно выделяются вот такими, скажем так, такими действиями, что они там могут повесить какой-то там условный имперский флаг и прочее. Когда-то в кабинетах милиционеров среднестатистических висели там, не знаю, какие-то флаги, например, там у кого-то Динамо, у кого-то там Манчестер Юнайтед или Барселона. Но сейчас, если ты вешаешь такой флаг, ты с одной стороны, как бы, ты прекрасно понимаешь, что тебе за это ничего не будет, ну, если ты вешаешь его у себя в кабинете. С другой стороны, ты показываешь свою принадлежность, скажем так, верность системе и показываешь полную поддержку всего того, что происходит.
Владимир, ну вось адзін з нашых гледачоў піша, што на словах то яны за Расею, але на вайну не пойдуць. Вось пры гэтым часам выказваецца меркаванне, што якраз вось сілавікі, яны глядзяць і моляцца на Кремль, і Лукашенко якраз пабойваецца, што яны яго могуць скінуць, што гэта вось такая рука Крамля, которая можа скінуць рэжым Лукашэнкі. Наколькі вось гэтая версія блізкая да рэальнасці? Опять-таки это очень сложно оценивать. Потому что, ну, вы же прекрасно должны понимать, что если сейчас условный сотрудник, например, там повесил имперский флаг, и через некоторое время к нему пришел там какой-либо начальник и сказал, что ты знаешь, ты этот флаг сними, ну, не надо, чтобы он тут висел, то высока вероятность того, что того сотрудника, который вешал флаг, наоборот, поощрят, а того, кто попросил снять, наоборот, накажут. То есть сейчас... Это важная идея для сегодняшней системы. Ну, безусловно, потому что они же показывают, и опять-таки пропаганда про это говорит, и сами так называемые правоохранительные органы постоянно говорят о том, что мы вот братский тут народ, что мы полностью поддерживаем Россию, но опять-таки никто из них не хочет воевать. Они, наверное, любят Россию, скорее всего, и только со стороны. Ни в чем таком участвовать, понимаете, одно дело это избивать безоружных людей, это, не знаю, устраивать какие-то там кошмарные обыски в часов там 5 или 6 утра у людей, которые на самом деле никакого преступления не совершали. И другое дело воевать на передовой с людьми, которые, в общем-то, ну, люто вас ненавидят. И это абсолютно другое. Поэтому они любят Россию со стороны и поддерживают ее со стороны. Но такими вот жестами, типа как флаг Вагнера там или... имперский флаг, они просто показывают то, что вот они полностью поддерживают все то, что происходит. Происходит и как в России, так и в Беларуси, и к их преданности вопросов не должно быть. Ну, мне здаецца, все роўна яны многія з іх пачуваюцца на першай лініі фронту, прынамсі з ворагам унутраным, так, у Беларусі. Спадар Владимир, ну вот уявім сітуацыю, што так, нейкія перамены там атрымаліся, ці прабачце, акно магчымасцяў адкрылася, да, пра якое все кажуць. Як выхадзіць, як, ну, гучна сказана, можа рэфармаваць сілавую структуру, так, але як з імі размаўляць з гэтымі людзьмі і з сілавікамі, таму што это ж асноўнае, што будзе, як бы, нават у нейкі там час X, так, мела ключавое значэнне, на якую ролю будуць адыгрываць, так, на чыім баку сілавікі. Як з імі размаўляць, наколькі магчыма з імі размаўляць, так? На самом деле это тоже очень сложный вопрос, это... Едва ли, скажем так, моих знаний либо моей компетенции хватит для того, чтобы как-то правильно ответить на него. Потому что, ну, с нашей стороны мы ставим, скажем так, цель достичь вот этого момента, какого-то окна возможностей, а дальше уже даже в самой системе МВД достаточно людей порядочных все равно осталось, хотя система максимально старается уменьшить их количество. Но это не чистки, но определенные моменты, скажем так, реформы будут, и многие должны получить, скажем так, заслуженное наказание. Яшчэ Расія, як мы ведаем, часцяком была прывабная вось у размовах сілавікоў з розных структур з пункту гледжання фінансаў. То бок было такое, што вось у Расіі заробкі-то у міліцыянтаў пабольш, і мы вот з імі далучымся, саюзная дзяржава, можа нават адна, і будзем лепшы заробак. Не на вайну, будзем на сваіх месцах, толькі заробак лепшы. Але разам з гэтым мы памятаем смешныя, прынцыпе, ролікі, як у Расіі амонаўцы записывалі відэа, дзе скардзіліся, што ў іх маленькі заробак, камусьці там не выплацілі, то бок і там фінансава не ўсё добра. Наколькі вось гэтыя праблемы фінансавыя, якія бачныя расійскім сілавікам, наколькі яны бачныя беларускім сілавікам сёння? Вот это застаецца прывабнасць, што вось там лепшыя заробкі, і яны будуць у нас, і мы будзем з імі? Альбо гэта так адыходзіць ужо? Ну, на самом деле, кроме вот этих фраз, да, о том, что вот в России больше зарплаты, и там скорее говорили про то, что там больше пенсий. На самом деле никто из среднестатистических милиционеров, так называемых, он не вкладывает ничего большего. То есть вот есть некая такая вот мыльный пузырь под названием «больше пенсии, больше зарплаты», а что это и как, и что, например,
каковы последствия такой более, скажем, плотной интеграции Беларуси и России, никто таких вопросов, естественно, не задает. Большинство милиционеров белорусских все равно, ну, я не знаю, конечно, уже на 100% как сейчас, но раньше они прекрасно понимали, что после выхода на пенсию, если ты не занимал каких-то там серьезных начальствующих должностей, то твой потолок — это быть дальнобойщиком в Европе. И большинство это устраивало. Многие считали то, что вот прекрасно, я буду здесь получать там пенсию, там буду зарабатывать деньги, все будет замечательно. Поэтому я не думаю, что сейчас каким-то, скажем, основополагающим каким-то таким моментом или поинтом это являются деньги, которые получают так называемые силовики в России. Дякую вялікі за размову. Спадар Владзімір, час канчаецца, на жаль, нашай размовай. Дзякую. Ну, Хаця яшчэ сабаку не абмеркавалі. І дзякую таксама за гэты аптымізм. Не ўсё так страшна. Ну, бываюць вось такія, назовем, камічныя персонажы, але па іх судзіць па ўсіх як бы, ну, не выпадае. І спадарства на гэтым у нас у студыі Белсат. Усё, будзем удзячныя вам за упадабанні, каментары пад нашай трансляцыяй на Ютубе. І там, я паўтаруся, вы знойдзеце інструкцыю, як зрабіць усё гэта бяспечна. А цяпер прапануем спадарству агляд найцікавейшых публікацый у сацыяльных сетак. Белсат онлайн ваша ўвазе. І зноў гэтая тэма. Чаму Сергей Ціхановскі апынуўся на волі? У праграме «Карані праблемаў» на YouTube-канале Белсат Ньюс размаўляем з экспертамі пра план палітыка і абмяркоўваем, якую ролю ён можа адыграць у фінале рэжыму Лукашэнкі. Я не думаю, што гэтаму рэжыму засталося вельмі шмат. Бо зноў і нават не праз там здароўе ці што-небудзь яшчэ. Просто гэты рэжым ужо вычарпаў усе свае рэсурсы. Расія таксама вычарпала свае рэсурсы. І вось цяпер яны, як я ўжо казаў, стаяць вось на гэтым, скажем так, на гэтых ростанях, а далей куды ісці з тым багажом, які яны назапасілі. Цяжка казаць, гэты год ці іншы, но не думаю, што гэта доўга. Ну, а я прапановую тэму вось блізкую майму сэрцу. Гісторыя, наша культура. Што такое барысавы камяні, пра якія пісаў яшчэ ў 16 стагоддзі Мацей Стрыкоўскі, як яны звязаныя з імем сына Усяслава Чарадзея. Чаму князь Барыс усталяваў іх каля Полацка ў рэчышчы Заходняй Дзвіны? І ўрэшце, за што іх знішчалі? І вось цалкам адказы на гэтыя ўсе пытанні шукайце на канале Белсат History ў праграме «Няпростыя рэчы». Размешчаныя гэтыя камяні ўздоўж Дзвіны і маюць на сабе высечаныя шасціканцовыя крыжы і надпіс аднолькавага зместу «Господі, дапамажы рабу свайму Барысу». Гэтая малітва, застылая ў граніце, стала сапраўдным голасам эпохі, што дайшла да нас праз стагоддзі. Адзін з самых вядомых камянёў якраз Барысаў камень у Полацку. Першапачаткова валун стаяў у рэчышчы Дзвіны, прыкладна за 5 кіламетраў ад горада. Толькі ў 1981 годзе яго здолелі падняць з ракі і перавесці ў сэрца Полацка. Іншыя камені стаялі ў рацэ каля гарадоў Дзесна і Друя. Даследчыкам вядомыя падобныя камяні і ў іншых раёнах Беларусі. А мы тут пакуль задумаліся, чаму князь Барыс, ён жа Рагвавод. Калі хто мае адказы, пішыце ў каментарах. Ва ўсіх гарадах Славутасці гэта будынкі ды помнікі, а ў Бярозе сэрца мясцовых жыхароў і турыстаў скрала Нутрыя. Фрагмент з такога незвычайнага сяброўства глядзіце ў тэлеграм-канале Белсату. Сябры, дзякую вялікі вам за тое, што сёння былі разам з намі. Напрыканцы, як і абяцаў, давайце падсумую наше апытанне. Як вызваліць палітвязняў? Найбольш папулярны адказ 45%, адначасова і ціск, і перамовы. Трошкі менш 34%, узмацняць ціск на рэжым. Нічога з пералічанага, гэта 14%. І самы непапулярны варыянт, гэта
не злаваць деда, дамаўляцца з ім. Што азначаюць гэтыя лічбы? Пакінем гэтае пытанне для вашых роздумаў на сённяшні вечар. І для дыскусій паміж офісам і іншымі дэмакратычнымі структурамі. Спадзяемся, мірных і узважлівых. Дакладна. Ну і на гэтым што? Ставім кропку? І ще, можа, толькі спадарства, хто галасаваў нічога з пералічанага, дзяліцеся ў каментарамі, што прапануеце вы, як гэта рабіць бяспечна, чытайце нашу інструкцыю. Ну а на гэтым уже ставім кропку. Ну і тады я адразу і дзякуем яшчэ раз за вашу увагу, каментары і упадабаць. З вами працавалі Валерый Руселік і Алесь Залеўскі. Добрых выходных і да хуткай. Выходных заўтра ўторак. У цябе выходных. Хацелася б. Добрага вечара ўсім. Да сустрэчы. Пакуль.